Вітаю, шаноўныя сябры! Сёння на канале «Казкі на канапе» хочу прадставіць вашай увазе незвычайную кнігу, рэальную міфалагічную аповесць фэнтэзі «Турмалінавае кольцо». Аўтар гэтай кнігі Вольга Любашына, беларуская пісьменніца, паэтэса, член Саюза пісьменнікаў Беларусі. Кніга гэта адрасавана падлеткам сярэдняга школьнага ўзросту і знаёміць нас са светам духаў славянскай міфалогіі. Падзеі ў кніжцы адбываюцца нібыта ў асяроддзі магічнага кальца, якое непасрэдна звязана з турмалінавым пярсцёнкам. У прадмове да твора аўтар піша: «Зіма – дзіўная і рамантычная пара года. Гэта не толькі месяцы халодных і суровых маразоў, але і час чараўніцтва, загадак і непазнаных таямніц. Узімку жыхары Беларусі адзначаюць мноства рэлігійных свят, якія адлюстроўваюць шматвекавую гісторыю і традыцыі нашага народа. Некаторыя з іх даволі цесна звязаны са славянскай міфалогіяй. Сярод пажылых людзей існуе павер'е, што ў доўгія калядныя ночы адкрываецца партал у іншы паралельны свет, і адтуль час ад часу да нас пранікаюць як добрыя, так і злыя духі. Яны непрыкметны для чалавека і імкнуцца навесці свае парадкі, у нейкай ступені нават замяніць законы прыроды. Кажуць, што духі, якія трапляюць у наш свет, зусім нябачныя для людзей, але часам, губляючы асцярожнасць, яны пры нейкіх пэўных умовах усё-такі могуць узнікаць перад нашымі вачыма. Так вось, двое падлеткаў, Ваня і Соня, якія на пачатку аповесці нават незнаёмы паміж сабой, трапляюць у неверагодную гісторыю, зрабіўшыся маленькімі ў памерах, а ўсё таму, што прымерылі на пальчык турмалінавае кольцо, і яны нечакана трапляюць у дзіўны свет духаў. А пачынаецца ўсё так міла і па-сямейнаму цёпла. Хлопчык Ваня прыязджае на зімовыя канікулы да дзядулі, які жыве на хутары непадалёку ад альманскіх балотаў. І тут усё пачынаецца. Перад навагоднімі святамі ён знаёміцца нечакана з дамавіком «Ты хто?», які стаў жыхаром дома, дзе жыў дзядуля Тимофей. О, колькі дзівосных гісторый распавёў Ваню гэты няўрымслівы «Ты хто?», пра сваіх суродзічаў з іншага свету і ў першую чаргу пра свайго дзядулю лесавіка і пра свайго стрыечнага брата Людка. А яшчэ расказаў хлопчыку пра патайныя дзверцы, якія ён угледзеў у падпеччы дзядулявай хаты, дзе гасцяваў Ваня. А вялі гэтыя дзверцы, па версіі «Ты хто?», у невядомы чароўны свет. Але каб туды патрапіць, патрэбна быў ключ, каб адкрыць тыя дзверцы. Які гэты ключ у дамавіка скраў яго стрыечны брат Люток. А далей, якія падзеі цікавыя адбываюцца, скажу я вам. Ваня вырашыў дапамагчы свайму новаму сябру знайсці гэты ключ, а яшчэ яму і самому вельмі хацелася хоць адным вокам зазірнуць у той невядомы чароўны свет. На вясновыя канікулы Ваня зноў прыехаў да дзядулі, каб адшукаць той ключ. І дамавік распавёў яму яшчэ адну гісторыю, якую падслухаў, калі жыў у доме дзядулі лесавіка. Паважаныя сябры, я не буду вам падрабязна пераказваць тэкст гэтыя хвалюючыя гісторыі. Я хачу, каб вы самі прачыталі гэту аповесць фэнтэзі. Скажу толькі, што лесавік даў хлопчыку свой турмалінавы пярсцёнак, і той, надзеўшы яго на палец, стаў памяншацца ў памерах. Нават стаў меншым за дамавіка.
Маленькі ўрывак вам зачытаю. Ваня з дамавіком, прыслухоўваючыся і затаіўшы дыханне, некалькі хвілін сядзелі нерухома. Ой, здаецца, пранесла. Ваня ўключыў ліхтарык. Ой, а я ўжо спалохаўся, тут у нас дзед заўважыць, ледзь чутна вымявіў дамавік і паглядзеў на падлетка. Ой, што з табой? Ты чаму так збялеў? Напалохаўся ці што? Ды вось пярсцёнак твой балючы ўеўся ў палец. Ты памажы мне зняць яго. Што я нарабіў? Дамавік абхапіў галаву рукамі. Навошта я даў табе свой турмалінавы пярсцёнак? Цяпер я сам не магу яго зняць. Чаму? А таму, што я не валодаю той чароўнай сілай, якая дае магчымасць гэта зрабіць. Дык няўжо я застануся такім маленькім? У мяне ўжо больш няма сілы трываць гэты боль. Ваня зашморгаў носам. Ты хто маўчаў? Ты чаго задумаўся? Ой, дзед лесавік жа мяне папярэджваў. Даваў настаўленне, каб я свой чароўны пярсцёнак нікому і ніколі не паказваў. І не даваў, а я, дурань, яго не паслухаўся. Цяпер у мяне няма іншага выйсця, як звярнуцца за дапамогай да свайго дзеда. Буду яго ўсяляк упрошваць, каб ён дапамог зняць гэтую рэч свайго пальца. А інакш можа здарыцца нешта непрадказальнае і непараўнальнае, непапраўнае. Дык хутчэй пабеглі да твайго дзеда лесавіка. Ой, я нават не ведаю, ці зможа ён нам дапамагчы, у яго такі цяжкі характар. Ты хто? Ну паспрабуй, можа цябе ўсё-такі атрымаецца зняць яго, а то мяне ўжо няма сіл трываць гэты невыносны боль. Дамавік, як не стараўся зняць свой турмалінавы пярсцёнак з пальца Вані, так не змог, але не змог гэтага зрабіць. Бяжым да дзеда лесавіка, бо час хутка ідзе, і нам трэба спяшацца, каб вярнуцца яшчэ да світання назад. Дамавік з хлопчыкам рушылі наперад праз поле прама ў цёмны таямнічы лес. На гэтым мы пакуль што пакінем Ваню з дамавіком і звернемся да гісторыі дзяўчынкі Соні. Вёска Макаўка прачыналася ад зімовай спячкі, сонейка ўсё часцей прагравала зямлю, і ў адзін з выходных дзён 11гадовая Соня прыехала ў госці да бабулі Сцепаніды. Адным сонечным дзяньком дзяўчынка вырашыла праведаць хросную маці, якая жыла непадалёку, у суседняй вёсцы, ну і сваіх сябровак вясковых. Яна бегла па прасёлкавай дарозе і напявала песеньку, збіраючы букецік для хроснай. Паступова яна аддалялася ўсё ад дарогі і потым зразумела, што заблудзілася ў дрымучым лесе. Яна расплакалася, а тут яшчэ моцны дождж, лівень распачаўся, але дзяўчынка ішла наперад у пошуку лясной сцежкі. Ёй вельмі хацелася выйсці з гэтага дрымучага лесу. І неўзабаве яна выйшла да церамка пенька, які падаўся ёй казачным цацачным домікам. Яна зайшла ў яго. У доміку было цёпла і ўтульна. У ім адчувалася нейкая загадкавасць і таямніца. Яе ўвага скіравалася на старадаўні куфар. Ёй вельмі захацелася адчыніць і паглядзець, што ў ім там знаходзіцца. Адчыніўшы вечка, яна убачыла сіні турмалінавы пярсцёнак, які выпраменьваў святло. Яна не ўтрымалася і надзела яго на сярэдні пальчык левай рукі. Раптам усё ў маленькім доміку закачалася, затуманілася, і дзяўчынка страціла прытомнасць. Я не буду, сябры, вам распавядаць, як Соня сустрэлася добразычлівым лесавіком, які паведаміў дзяўчынцы, што не можа ёй дапамагчы зняць чароўны пярсцёнак. Такія магічныя рэчы увогуле не павінны трапляць у рукі да людзей, строга забараняецца. А якія прыгоды выпалі на долю дзяўчынкі, вы прачытаеце ў гэтай цудоўнай, захапляльнай кніжцы. Увогуле хачу пазначыць, што ў гэтай казачнай містычнай гісторыі шмат персанажаў.
Я толькі некаторыя з іх вам агучу. Апроч знаёмага нам дамавіка ты хто, нячысціка людка, добрага духа лесу лесавічка, мы сустрэнемся з гаспадаром леса палесуном, з сівым старцам, правадыром і гаспадаром усіх духаў, багнікам і балотніцай, пачварай кіксай, вядзьмаркай цудзінкай, мядзведзем тапатуном, лясным духам колткі, каварным вадаплюхам і іншымі істотамі лесу і балота. А я вам зачытаю маленькі ўрывак пра сустрэчу Соні і вадаплюха. Сумленная і добразычлівая Соня падумаць не магла, што гэта быў каварны вадаплюх, якімі ўсімі хітрыкамі імкнуўся заманіць дзяўчынку ў ваду, схапіць яе і зацягнуць у свой падводны свет. Даверлівая Соня, забыўшыся аб небяспецы, кінулася на дапамогу. «Я зараз іду, чакайце!» І, зрабіўшы некалькі крокаў, увайшла ў ваду. «Бліжэй да вас падысці не магу, топка, ногі вязнуць!» У гэты час вадзянік жвава падплыў да дзяўчынкі і толькі хацеў схапіць яе за руку, як нечакана пачуў суровы голас лесуна. Той з усіх сіл бег да возера і гучна крычаў: «Вадаплюх, не чапай дзяўчынку! Соня, хутчэй вылазь на бераг!» Палясун падбег бліжэй, зрабіў крок у ваду і падхапіў Соню пад пахі. Вадзянік жа паспеў схапіць дзяўчынку за ногі. Пачалася валтузня. Не звяртаючы ўвагі на моцны візг дзяўчынкі, кожны з духаў імкнуўся перацягнуць яе на свой бок. Вырываючы чалавечае дзіця адзін у аднаго, два моцных лясных духі ўзбударажылі ўсю акругу, паднялі такую каламуць, што нават жабы ад страху павыскоквалі на бераг, а дзікія качкі пакінулі свае гнёзды і з крыкам разляцеліся хто куды. Здавалася, што вадзянік перамагае і вось-вось зацягне лесуна ў ваду. А палесуну нельга было далёка ўваходзіць у возера, бо варта было яму набраць у боты вады, як чароўная сіла ляснога духа адразу знікала. Пра гэта таксама ведаў і вадаплюх, і дзеля гэтага прыкладаў усе свае намаганні, каб як мага хутчэй зацягнуць лесуна далей у возера. «Гэта дзяўчынка мая!» – гучна крычаў лясун. «А цяпер будзе маёй!» – шыпеў у адказ раз'юшаны вадзянік. Соня выгіналася, брыкалася нагамі, спрабуючы вырвацца з учэпістых рук вадаплюха. У нейкі момант у яе нават атрымалася укусіць яго за вуха, але яно было такім гадкім і слізкім, што ёй стала моташна. Нечакана Соні удалося вызваліць з рук вадзяніка правую нагу, і яна рэзка ударыла пяткаю яго тоўсты слізкі нос. Вадаплюх застанаў ад болю, заплюшчыў вочы, расціснуў далоні, схапіўся за пасінелы нос і, губляючы раўнавагу, грузна плюхнуўся ў ваду. Палясун не выпусціў удалага моманту і, трымаючы Соню на руках, імгненна выскачыў на бераг. Вось такая гісторыя, сябры мае. А што было далей, мы паслухаем у наступны раз. Заставайцеся з намі на канале «Казкі на канапе». Да пабачэння!